Як справы, Кевін? Мама, тата і ўсе мы падумалі, што будзе добра ў гэтым годзе адсвяткаваць каляды нам разам усёй сям'ёй. Гэта будуць цудоўныя святы, і мы ўсе выдатна правядзем час. Мама, тата. Памятаеш той час, калі я застаўся адзін на вакацыях? Увогуле, няблага. Я не хачу нічога красці, я хачу проста адпомсціць. Не сумняюся, што калі ён даведаецца, хто да яго прыйдзе, то ён скамянее ад жаху і зробіцца вар'ятам. Я ўпэўнены, што ён не ведае, хто прыйдзе. Звычайна ты маеш рацыю, але зараз я сумняюся.